Добрый день, паважаныя сябры. У вёсцы Страйцы Мастовскага района Гродненскай вобласці доўгі час жыла і працавала вядомая беларуская паэтэса Ірына Мікалаевна Данік-Нагуменка, член Гродненскага абласнога аддзялення Саюз пісьменнікаў Беларусі. Ірына Данік нарадзілася 15 жніўня 1949 года у вёсцы Дергілі Дзельвенскага района Гродненскай вобласці у сям'і лесніка. У 1956 годзе пашла ў Дергілёўскую 7-гадовую школу. Працягвала вучыцца ў Тулаўскай 8-гадовай школе, а ў 1967 годзе закончыла Межэрскую сярэднюю школу Дзельвенскага района. З 1968 года жыла ў горадзе Жданове Донецкай вобласці і працавала токарам на Ждановскім рамонтна-механічным заводзе. Вучылася на вячэрнім аддзяленні Ждановскага індустрыяльнага тэхнікума. Дзяцінства марыла стаць мастаком і мару ажыццявіла. У 1969 годзе паступіла ў Маскоўскі народны універсітэт мастацтваў на факультэт выяўленчага мастацтва. А ў 1974 годзе разам з сям'ёй пераехала ў родныя мясціны на Зэльвеншчыну. Нейкі час працавала ў Зэльвенскай раённай газеце «Праца». З 1978 года з'яўлялася загадчыцай Дергілёўскага сельскага клуба. Работу спалучала з завочнай вучобай у Гродзенскім культурна-асветным вучылішчы. У 1986 годзе пераехала ў вёску Страйцы Мастовскага района. Працавала дыспетчарам у калгасе «Світання», а з 1993 года перайшла працаваць у Стралецкі сельскі дом культуры мастацкім кіраўніком, які пазней яна і ўзначаліла. З пасады дырэктара сельскага дома культуры Ірына Мікалаевна пайшла на пенсію. Яна выхавала 2 сыноў, якія жывуць і працуюць у Мінску. Мае 6 унучак. А вершы Ірына Мікалаевна пачала пісаць у 1975 годзе. Першыя вершы паэткі былі надрукаваны на літаратурнай старонцы Зоры над Дзяльвянкай Дзяльвенскага района газеты «Праца». Змяшчаліся вершы ў абласной газеце «Гродненская праўда», у рэспубліканскай газеце «Літаратура і мастацтва», часопісах «Полымя», «Беларусь», «Гаспадыня», «Маладосць». Гучалі вершы на рэспубліканскіх і абласным радыё і тэлебачанні. Друкавалася паэтка ў калектыўных зборніках «Краля мой Нёман», «Каля Нёмана», «Бацька наш Нёман», «Галасы», «Наша лорка», «Вітражы», «Нябесны знак», «Фантазія творцы» і выдала зборнік вершаў «Мой светлы дзень». У 2006 годзе Ірына Мікалаева стала членам Гродзенскага абласнога аддзялення Саюз пісьменнікаў Беларусі. А ў 2014 годзе Ірына Мікалаевна заняла першае месца ў літаратурным конкурсе «Гродна. Культурная сталіца Беларусі». Беларуская паэтка Ірына Данік адзін са сваіх вершаў прысвяціла вёсцы Страйцы. Кружыць вусел над вёскай Страйцы, аглядае прасторы палеткаў, погляд мой, да яго даляці, да зямлі, да вясны, да падлеткаў, ім на шлях на зямлі прадаўжаць, ім памылкі спраўляць і сумненні, сеяць ім наша жыта і жаць, працаваць і вучыцца сумленна. Толькі б мір панаваў на зямлі, толькі б ветры спакойныя дзьмулі, толькі б кветкі і сэрцы цвілі, а астатнія мы дабудуем. На вялікі жаль, 27 красавіка 2018 года яе не стала. Але і цудоўныя вершы будуць заўжды ў нашай памяці. Яна пісала: «Моя паэзія, ты ўсюды, у бляску сонца і в ачах, гучыш усім, хто сэрцам шчырым твоі кранаецца струны».